Ігар Бабкоў, Адам Клакоцкі і ягоныя цені. Раман. Чытае Ядвіга Дзяюн. Раман у 12 гісторыях з жыцця адважнага асветніка ды энцыклапедыста Яна Адама Марыі Клакоцкага і ягоных ценяў. З дадаткам зацімаў аўтара, 2 эпіграфаў з лістоў сусветна вядомых творцаў ды пасляслоўем Францішка Н., у якім той упершыню ў беларускім літаратуразнаўстве скарыстоўвае посткаланіяльны панятак галюцынагеннай прысутнасці сябе як іншага, а таксама пераказам 2 ненапісаных раманаў, якія з глыбокай метафізічнай перспектывы бачацца як адзін ненапісаны раман пад рознымі назвамі. У гэтую кнігу можна ўвайсці 4 рознымі дзвярыма. Выйсця з яе няма аніякага. Вы ўваходзіце ў раман, калі ўпэўненыя, што ўсё ў свеце мусіць мець свой сэнс і сваё месца. Вы ўваходзіце ў кнігу гісторый, калі перакананыя, што не варта склейваць у адно чарапкі ад розных вазонаў. Вы ўваходзіце ў філасофскі трактат, калі вы ні ў чым не перакананыя і не ўпэўненыя. Вы ўваходзіце ў практычны дапаможнік па кітайскай народнай гульні ў інь і ян, калі адчуваеце, што няма каму быць у чымсьці перакананым альбо ўпэўненым. Пасля таго, як сон на працягу доўгага часу прагульвае мой дух сярод буксаў, садоў ды чароўных палацаў, дзе я атрымліваю ўсе казачныя прыемнасці, я незаўважна перамешваю мае дзённыя і начныя мроі. Рэнэ Дэкарт. З ліста да Жана Луі Бальзака. Мы надта лёгка паверылі, што прыгажосць не ратуе, вядзе легкадумных ад сну да сну, ажно да смерці. Збігнеў Герберт. З ліста да Рышарда Крыніцкага. Матэрыялы да жыццяпісу Адама Клакоцкага. Ян Адам Марыя Клакоцкі нарадзіўся 6 верасня 1793 года ў фальварку Сапуны непадалёку ад Навагрудка, у сям'і дробнага шляхціца. Год ягонага нараджэння супаў з годам другога падзелу Рэчы Паспалітай. Ён сам заўсёды памятаў пра гэта, неаднаразова падкрэсліваў, а пад канец жыцця нават надаваў гэтаму сімвалічнае значэнне. Ягонае жыццё дастаткова вывучанае даследнікамі, каб спадзявацца ў гэтым сціплым нарысе прапанаваць нешта новае. Зрэшты, гэта не ёсць нашай мэтай. Усё, што можна было знайсці ў архівах, ужо знойдзена. Апошнія публікацыі Язэпа Янушкевіча, якія тычацца беларускага перыяду гэтага вядомага літаратара і навукоўцы, толькі падкрэсліваюць агульнае правіла. З усяе багатыя спадчыны Яна Адама Марыі, якой маглі б пазайздросціць энцыклапедысты, вызначэнне сыракомлі, мы хацелі б выбраць толькі адну лінію, адну тэму, а менавіта Адам Клакоцкі як збіральнік, сістэматызатар і даследнік сноў. Перад тым, як цалкам заглыбіцца ў гэтую праблему, у святле якой мы перакананыя толькі і можна па-сапраўднаму зразумець ды ацаніць цэльнасць ягонага жыцця, мы ўсё ж такі спынімся на некаторых момантах ягонай біяграфіі. Як мы ўжо казалі, Ян Адам Марыя нарадзіўся ў фальварку Сапуны, у тыповай для таго часу сям'і дробнага шляхціца. Ягоная маці атрымала выдатную адукацыю. Ад яе Адам навучыўся даволі добра гаварыць па-французску, а таксама займеў цікавасць да ўсяго чароўнага, таямнічага і рацыянальнага. Гэтая цікавасць яшчэ больш узмацнілася пасля даўгіх зімовых вечароў, падчас якіх распавядаліся страшныя гісторыі пра русалак, чараўнікоў, пра розныя незвычайныя здарэнні. З перыяду вучобы ў Навагрудскай гімназіі мы маем крыху больш звестак. Адам меў добрыя адзнакі ў лаціне, крыху горшыя ў астатніх прадметах. Ён быў досыць флегматычны, задумлівы ды ўхіляўся ад звычайных падлеткавых гульняў і забаў. Ад гэтага перыяду да нас дайшоў ягоны верш па-польску, у якім Ян Адам Марыя параўноўвае радзіму з прыгожым сном, які сніцца герою. Напрыканцы, у звароце да чытача, выказваецца пажаданне, каб сон доўжыўся вечна, бо мы не ведаем, дзе і ў якіх краявідах нам давядзецца прачнуцца. Пасля гімназіі Адам Клакоцкі паступае ў Віленскі універсітэт,
У гэты час ён сустракае сваё першае каханне, рамантычны сантымент, да якога пранясе праз усё жыццё. Ва універсітэцкія гады Ян Адам Марыя заводзіць безліч знаёмстваў, удзельнічае ва ўсіх магчымых сябрынах, як легальных, так і нелегальных, часам супрацьлеглай скіраванасці. У гэтыя часы ён пачынае цікавіцца ідэяй усеагульнай энцыклапедыі, ідэяй, якой разам з глыбокай цікавасцю да сноў было наканавана адыграць такую істотную ролю ў ягоным жыцці. Ён наведвае лекцыі па гісторыі, праве, літаратуры, але канчаткова спыняе свой выбар на філасофіі як навуцы, якая здольная сінтэзаваць усе магчымыя веды ў адзін вялікі энцыклапедычны сінтэз. Пэўны час ён знаходзіцца пад следствам за сувязь з гуртком філаматаў, але нічога канкрэтнага яму так і не змаглі прад'явіць. Разам з усімі Ян Адам Марыя захапляўся Напалеонам і нават распавядаў пра сон, у якім ён быў адным з ягоных слаўных маршалаў. Пасля сканчэння Віленскага універсітэта Адам Клакоцкі важыўся абараніць дысертацыю «Сон» як аргумент у палеміцы з картэзіянствам, у якой спрабаваў далучыцца да запозненай на стагоддзе тэмы палемікі з Дэкартам. Агульны пафас дысертацыі цалкам супадаў з настроямі тагачаснай віленскай прафесуры, але яна так і не была залічаная. Хутчэй за ўсё, сама аргументацыя падалася занадта радыкальнай. Ян Адам Марыя цвердзіў, што менавіта сон ёсць тым неабходным і дастатковым аргументам, які цалкам руйнуе славутую тэзу «Когіта эрга сум». «Я мыслю, значыць я існую». А таксама апазіцыю рэчы працяглай і рэчы ўяўнай. «Калі мы спім, — пісаў ён, — мы відавочна ёсць, прысутныя ў гэтым свеце, але аніякага когіто, аніякага ўсведамлення не назіраецца. З іншага боку, калі браць пад увагу сны і лічыць іх пэўнай змененай формай такога ўсведамлення, усё адно немагчыма выснаваць з гэтага факту аніякага праўдзівага цверджання аб існаванні я. Таксама, паколькі рэальнае я знікае разам са сном, мы мусім прыняць магчымасць існавання ў чалавечай асобе некалькіх я, адно альбо адны, з якіх мела б існаванне рэальнае, а другое соннае. А ніякіх крытэраў, якое з гэтых я памеркаваць праўдзівым, знайсці немагчыма. Адразу пасля сканчэння універсітэта усялякія звесткі аб ім губляюцца. Гэта той самы загадкавы перыяд, які інтрыгуе шматлікіх даследчыкаў. Адзінае, што мы ведаем пэўна, гэта тое, што Ян Адам Марыя быў заангажаваны ў падрыхтоўку паўстання, але ў якой дакладна якасці невядома. Тое, што засталося ад гэтага перыяду, ліставанне з Адамам Чарноцкім і Аляксандрам Рыпінскім. Я думаю, менавіта ад іх пайшла глыбокая цікавасць, нават замілаванне народнай культурай, якое затым будзе рэалізаванае ў другім томе усеагульнай энцыклапедыі сноў. Па некаторых звестках у гэты час Ян Адам Марыя вывучаў гіпноз у Берліне. Прынамсі, лісты да Адама Чарноцкага маюць відавочны берлінскі каларыт. Падчас паўстання Адам Клакоцкі зноў на радзіме. Ёсць 3 розныя версіі ягонага ўдзелу. Паводле адной ён быў шараговым інсургентам у адным з аддзелаў пад Вільняй, паводле другой кіраваў аддзелам пад Навагрудкам, а паводле трэцяй увогуле не браў удзелу ў вайсковых дзеяннях, а даваў істотную інфармацыю пра перамяшчэнне расійскіх войскаў, служачы на пошце ў Менску. Ягоная цікавасць да сноў, гіпнозу і мрояў набывае практычную скіраванасць. Ва ўспамінах паўстанцаў апісваецца гісторыя, як ён загіпнатызаваў цэлы швадрон казакоў разам з коньмі, якія заснулі і прапусцілі рэшткі інсургентаў у кірунку аўстрыйскай мяжы. Праўда, паводле расійскіх рапартаў заснулі менавіта інсургенты, і ўсе да аднаго былі адпраўлены ў кірунку іншай мяжы, расійска-японскай. Далейшы лёс Яна Адама Марыі складваўся даволі традыцыйна. Пасля здушэння паўстання мы знаходзім яго ў парыжскай эміграцыі. Ён заняў у Парыжы відавочную антымагнацкую пазіцыю, што дазволіла некаторым абвінаваціць яго ў хлапаманстве. У Парыжы ён быў блізкі да кола ліцвінаў, сябраваў з Міцкевічам, адзін час нават уваходзіў у гурток Тавянскага.
Шапен прысвяціў яму адзін са сваіх паланезаў. Але, безумоўна, менавіта парыжская эміграцыя паспрыяла рэалізацыі самай істотнай ідэі ягонага жыцця. У Парыжы ён падрыхтаваў і выдаў 3 тамы са сваёй усеагульнай энцыклапедыі сноў. Энцыклапедыя пісалася па-французску, на мове тагачаснай адукаванай Еўропы, і сам гэты факт паказвае ўсю амбітнасць аўтаравай задумы. Тэхнічныя праблемы занялі каля 3 год, і ў 1836 годзе выйшаў першы том энцыклапедыі паводле агульнай нумарацыі 7, які меў назву «Сны адроджанай Польшчы» і адбіваў усеагульную цікавасць да польскага пытання ў Еўропе. Кола рэспандэнтаў было надзвычай шырокім, тэма надзвычай актуальнай. Таму няма анічога дзіўнага, што адроджаная Польшча сапраўды выклікала такую колькасць сноў. Іх сніла як найменей палова прагрэсіўнай Еўропы. Але тут Адама Клакоцкага сцерагла першая праблема, вырашыць якую было зусім няпроста. Праблема класіфікацыі сноў. Усялякая энцыклапедыя мусіць мець пэўныя крытэрыі класіфікацыі. Прынцып алфавітнай арганізацыі Адам Клакоцкі адкінуў амаль адразу. Класіфікацыя паводле аўтараў была немагчымай, бо значная частка настойвала на ананімнасці, а іншага крытэру энцыклапедыя не мела. У прадмове да гэтага тома, гаворачы пра ідэю энцыклапедыі, Ян Адам Марыя прыходзіць да сумнай высновы аб няўцямным і рацыянальным парадку, маецца на ўвазе парадак алфавіта, аўтар, на якім грунтуецца нашая цывілізацыя, і які мы не можам ані рацыянальна пацвердзіць, а не абвергнуць. Урэшце Ян Адам Марыя падзяліў першы том на 2 часткі – ананімныя сны і сны рэспандэнтаў, якія пагадзіліся пакінуць свае прозвішчы. Кожная частка, у сваю чаргу, дзялілася на сны жаўнераў, сны жанчын і дзяцей і астатнія. Усе сны былі пададзеныя ў храналагічным парадку, што паводле Яна Адама Марыі мусіць адбіць глыбокія сувязі між актуальнай гісторыяй і гісторыяй, адлюстраванай у снах. Гэты том шырока аналізаваўся і апісваўся даследнікамі, хаця і не перавыдаваўся, таму мы спынімся толькі на адным моманце. Ананімныя сны выглядаюць значна больш разняволенымі, натуральнымі, калі не сказаць праўдзівымі, чым сны, што маюць дакладнага рэспандэнта. Аўтарызаваныя сны інтэрпрэтуюцца на ўдзіў адназначна, іх сімвалізм занадта празрысты і мае часам відавочныя літаратурныя карані. У ананімных снах, хаця часам і прысутнічае аўтарская інтэрпрэтацыя, але яна выглядае толькі адной з магчымых версій. Так, у ананімным сне нумар 441 дзікія коні хаатычна нясуцца па полі, топчучы ўсё на сваім шляху, і рэспандэнт адчувае сябе адным з гэтых коней. Інтэрпрэтацыя рэспандэнта досыць штучная. Ён лічыць, што сон адбівае шлях да свабоды, шлях, на якім ніхто не ў змозе спыніць адроджаную Польшчу. Насуперак гэтаму Ян Адам Марыя ў сваіх каментарах вытлумачвае гэты сон як бег гісторыі, няўмольнай і бязлітаснай, і прыходзіць да высновы, што прымаючы гісторыю як такую, мы мусім быць гатовыя развітацца з усім самым мілым і дарагім, і нават сны нашыя пры гэтым не ёсць надзейным прытулкам. Яшчэ адно цікавае назіранне. У той час, як жанчыны і дзеці пераважна снілі жаўнераў ды вайсковыя эпізоды і баталіі, самі жаўнеры і мужчыны ўвогуле апраналі свой патрыятызм у жаночую вопратку. З пасляслоўя да гэтага тома вынікае пэўная расчараванасць Адама Клакоцкага сабраным матэрыялам. Ён выбачаецца перад чытачамі за некаторую павярхоўнасць ды банальнасць прыснёнага і фармулюе некаторыя тэарэтычныя і метадалагічныя тэзы, што да сну як такога. Ян Адам Марыя цвердзіць, што сны як жыццё маюць шматслойную структуру, і толькі глыбінныя сны дазваляюць нам апускацца ў прадонні ды атрымоўваць адтуль праўдзівыя пасланні. Мы жывём на паверхні свайго жыцця і снім на паверхні сваіх сноў. Гэтым бязлітасным прысудам сканчаецца кніга. Першы том энцыклапедыі выклікаў грандыёзны скандал. Мы не будзем апісваць усе магчымыя ды немагчымыя прэтэнзіі ды абвінавачванні, якія былі высунутыя. Усё гэта добра вядома і не спыніла апантаннай дзейнасці нашага героя,
Праз 5 год выходзіць другі том, паводле агульнай нумарацыі 10, які атрымаў назву «Сны простага люду». У ім Ян Адам Марыя спрасціў класіфікацыю. Матэрыял арганізаваны паводле тэрытарыяльнай лакалізацыі і ўзяў за аснову інтэрпрэтацыі навуковы апарат тагачаснай этнаграфіі. Сама праца адбывалася падчас беларускага перыяду жыцця Яна Адама Марыі. Том атрымаўся двухмоўны, сны запісаныя беларускай лацінкай з французскімі перакладамі, каментары збольшага па-французску, але трапляюцца і беларускія інтэрвенцыі. Агульная ідэя тома, выказаная ў прадмове, тое, што народная традыцыя захавала глыбокія пасланні з мінуўшчыны, і гэтыя пасланні зашыфраваныя як у фальклоры, які Адам Клакоцкі разглядае як калектыўны сон, так і ў глыбінных структурах індывідуальных сноў. Нягледзячы на каласальную сетку рэспандэнтаў і прыхільнікаў, якую меў на той час Адам Клакоцкі, праект скончыўся паразай. Матэрыял сабраны неверагодна багаты, беларускія мовазнаўцы даўно ўжо ацанілі ягоныя вартасці, але прарыву ў глыбінныя структуры не адбылося. Сны маюць пераважна пабытовы, прыватны, эратычны і сацыяльны характар, а спробы Яна Адама Марыі вывесці з іх пасланні, мы б сёння сказалі знайсці архетыпы, выглядаюць штучнымі ды непераканаўчымі. Так, інтэрпрэтацыя вядомага выпадку, калі цэлая вёска тыдзень сніла пярэстую карову, якая прапала колькі часу таму і лёс якой быў тэмай усеагульнага зацікаўлення, выяўляе ўсю штучнасць сітуацыі. Ян Адам Марыя спрабуе звязаць гэтыя сны з культам каровы ў індыйскай цывілізацыі, але, падобна, сам верыць у сваё вытлумачэнне хіба што напалову. Пра трэці том мы ведаем толькі назву «Літаратурныя сны», што трэба разумець як сны, запісаныя ды захаваныя ў літаратурных творах. Па некаторых звестках том паспеў выйсці і захаваўся ў некаторых бібліятэках. У прыватнасці, Хорхе Луіс Борхес прыгадвае, што ён гартаў нешта такое ў Цурыху. З гэтага тома для нас былі б цікавыя аўтарскія заўвагі і тлумачэнні, бо якраз пасля выхаду гэтага тома Адам Клакоцкі спыняе праект энцыклапедыі, атрымоўвае дараванне ад царскіх уладаў і вяртаецца на Беларусь, дзе пачынае праект не менш цікавы і захапляльны, засноўвае беларускі архіў сноў. Але гэта ўжо цалкам іншы сюжэт, і мы не будзем падрабязна разглядаць яго тут. Скажам толькі, што ўдзельнікамі ды рэспандэнтамі Яна Адама Марыі сталіся практычна ўсе беларускія культурныя героі 19-га, пачатку 20-га стагоддзя. Хаця не ўсё захавалася, не ўсе матэрыялы апрацаваныя ды ўведзеныя ў навуковы ўжытак, мы чэрпаем і яшчэ шмат часу будзем чэрпаць з гэтага архіва. Архіў тлумачыць усё акрамя самой апантанасці, з якой Адам Клакоцкі прысвяціў сваё жыццё снам. Сны можна вытлумачыць, але ўласна гэтая апантанасць і застаецца загадкай. Мы, грунтуючыся на адным з прыватных лістоў, хацелі б прапанаваць сваю версію. Рэч у тым, што Ян Адам Марыя ніколі не сніў уласных сноў. Мы лічым, што менавіта гэта турбавала яго ўсё жыццё і было той крыніцай апантаннай дзейнасці, у якой ён відавочна здзіўляў сваю эпоху. Пад канец жыцця ўжо ў глыбокай старасці ён нават перастаў верыць, што жыве наяве, ды лічыў, што ўласна ягонае жыццё і ёсць тым глыбокім, даўгім, абсурдным сном, ад якога ён неўзабаве мусіў прачнуцца. Ян Адам Марыя чакаў гэтага моманту з радаснай нецярплівасцю, як дзіцё. У ператвораным у гатэль класіцысцкім палацы пад Варшавай на псеўданавуковай канферэнцыі па віленскім барока ў другой палове дня, калі бутэлька з кашэрнай вугорскай слівовіцы ўжо напалову пустая, а свядомасць наадварот поўніцца дасканала стылізаванымі вобразамі ды знакамі чужых культур, натуральна паўстае тэма Менска, згвалтаванага горада, які паводле лёсу няпоўны, але запоўнены, і таму сутнасна пусты. У кожным пункце ягонай прасторы маніфестуе сябе абсечаны сэнс, фрагменты самотаў.
Пра Менск можна гаварыць толькі ў вялікі поўдзень і выключна шэптам гаючай непрысутнасці, шэптам, які, абрываючыся ў крык, потым натуральна пераходзіць у спеў даўна памерлай літоўскай бабулькі, форма душы, якой так падабалася Міцкевічу. Бо Менск — анталагічны скразняк, пройма, пустата, якая прымушае цябе здрыгануцца. І з гэтага трымцення, якое не праходзіць усё жыццё, паўстае недавер да канчатковых, запоўненых рэчаў, тоесных сабе назаўсёды. Гэты горад мне ўпершыню прысніўся ў 17 год, у адзін шэры восеньскі дажджысты дзень. І таму ў маім Менску заўсёды ідзе дождж, хаця гэта быў магічны горад. Стары Менеск нездарма паставіў свой млын на гэтым месцы. Ён мяняўся разам з намі, і мы знаходзілі сябе на пачатку ў Мінске, потым у Мінску і далей у Менску, а яшчэ быў Мінск. Вядома, побач свяціла цьмянымі паганскімі агнямі Вільня, горад некропаль, ідэальная запоўненасць, могілкі гісторыі, на якіх так хораша супадаць са сваім часам, маршрут у паўтысячагоддзі, ад вострай брамы да Гедыміна, які аддольваўся за паўгадзіны, лёгкая эйфарыя, да якой немагчыма звыкнуцца. Побач была Варшава, якую немагчыма любіць, праз якую заўсёды кудысьці праязджаеш. Лондан з ягонай утульнай самотнасцю, Любляна, горад-паверхня, венская барока, насычаная венецыянскай бязлітаснасцю, Будапешт, які мог бы стацца сярэднееўрапейскім Парыжам, калі б вугорская мова не была такая складаная, і Парыж. Вядома, Парыж. Пасля Парыжа можна нікуды не спяшацца. Крыху кальвадосу ў гасцявым пакоі на вуліцы Жан-Гужон і дасканалае разуменне, што акрамя Менска адзінае месца ў свеце, дзе ты дома, пустата гатэльных пакояў, у якіх заўсёды побач з табой гэты маўклівы, згвалчаны ўсімі ўладамі горад, што ўжо даўно анічога нікому не прапаноўвае на продаж, толькі руіны, што застаюцца пасля кожнай улады. Горад, які затаіўся. У Менску я ўпершыню сустрэўся з Валянцінам А. І далей мы, як сляпыя звяры, перыядычна сутыкаліся ў шэрым лабірынце свету. Валянцін А любіў Мінск за ягоную далікатную адсутнасць як падзеі быцця. Я любіў Менск за ягоныя метафізічныя прадонні. Такім чынам мы існавалі ў розных гарадах, але ў адным лабірынце. Менск — гэта адхіленне ў непаўнату, непаўната як прытулак, сказаў я. Мінск — гэта паверхня, якая нас трымае і не замінае нам не быць намі самімі, сказаў Валянцін А. Мінск — гэта прыгожа асветлены тунэль у нішто, сказаў я. Менск — гэта архаіка логацэнтрычнага сну пра магуту, сказаў Валянцін А. Мінск — гэта пяшчотнае шаленства чужой памяці, сказала мова. Мы ў палоне гэтага горада, сказаў Багдан. Мы, праўду кажучы, чыстыя прывіды. Мяне гэта цалкам задавальняе, адказаў Францішак і пачаў разліваць рэшту каньяку. Пад раніцу ў гэтым жа нумары пад Варшавай нарадзілася ідэя шыкоўнага падарунка для спадара Х, 25 кактусаў у камплекце з кранікамі для тэкілы. Як вядома, тэкіла паўстае з кактусаў, і глыбокая экзістэнцыйная сувязь гэтых дзвюх рэчаў не падлягае сумневу, але ў справу ўблытваюцца разнастайныя пасярэднікі. Мексіканскі ўрад, які прыватызаваў вытворчасць тэкілы, пакупнікі і перакупшчыкі, etc. etc. Памятаючы пра першы і галоўны запавет Бадхідхармы, перадачу праўды без дапамогі словаў, мы вырашыліся на адпаведны крок — арганізаваць перадачу тэкілы спадару Х без дапамогі мексіканскага ўраду. Кранікі мусяць на прасткі ўстаўляцца ў кактусы, і далей нам застаецца толькі чакаць і верыць. Пры гэтым рэцыпіент мусіць быць інтэлектуальна і духоўна падрыхтаваны, але нават і тады ніхто не можа даць аніякіх гарантыяў. Зрэшты, як казаў другі спадар Х, галоўнае верыць у Бога, радзіму, кактусы,
у кранікі, у пустату, у тэкілу. Менская опера. Яна сказала, што пра чакавкі ніхто не піша сёння такіх жудасных гісторый. Я асцярожна падзякаваў. Потым была кавярня, мы сядзелі небяспечна блізка. П'яны і смешны Лангабард вёрз нам нешта пра неабарока, сусветны архітэктурны сінтэз, кельтаў, новы еўрапейскі парадак. Я ўзяў ейную руку, асцярожна дакрануўся губамі. Яна засмяялася. П'яны Лангабард пераконваў афіцыянта. Плебейскі функцыяналізм нараджае плебейскі ампір. Плебейскі ампір – гэта руіны жыцця. Дзеля пацверджання ён пачаў размалёўваць рахунак карункавымі абрысамі. Афіцыянт цярпліва чакаў. Бедны Лангабард. Ён позна нарадзіўся, сказала яна і паглядзела на мяне. Я баяўся паверыць. Потым у маёй маленькай кватэрцы мы стаялі каля акна, і я бачыў, як праз лёгкую тканку сукенкі уладна праступаюць смочкі яе грудзей. Яна прачыналася сярод ночы ад свайго крыку і штораз пыталася, як я прыдумаў гэтую краіну. Я спрабаваў жартаваць, казаў пра Томаса Мора і пра лекара Гільятэна, пра тое, што вокны маёй кватэры глядзяць на ўсход, а там сёння цудоўны сюжэт для нацюрморту. Яна павольна супакойвалася, тулілася да мяне, і мы заціхалі ў працяглых пацалунках да наступнай ночы. Удзень мы бадзяліся па менскіх вулках, увечары сядзелі ў кавярні альбо ў майстэрні ў Тодара. Ночы былі нашыя. Кожная ноч была святам, заўсёды нечаканым. Мы знаходзілі ўсё новыя магчымасці асалоды. Чалавек, вандроўнік і госць, казала яна. Нам было наканавана сустрэцца, цалкам выпадкова, каб ствараць гэтыя дні ў харастве і няпэўнасці. Нельга думаць пра вечнасць. Мы абавязкова разыдземся, кожны сваёй сцежкай. Усё гэта так, толькі яе губы казалі іншае, яе рукі, яе вочы казалі іншае, калі яна прачыналася і тулілася да мяне і пыталася, як я прыдумаў гэтую краіну. «Я чытаю твою кнігу», – казала яна, «і адчуваю, што з усімі гэтымі людзьмі адбываецца нешта жудаснае. Пра гэта ты не пішаш, але само адчуванне нараджаецца менавіта з таго, што ты пішаш пра іншае. Твае героі жывуць, як быццам таго жудаснага не існуе, але ад гэтага жуць толькі ўзмацняецца, працінае кожную іх рысу, кожны рух і кожнае слова. Разумееш, ліхаманкава шаптала яна, яны толькі выглядаюць рабамі, жывёламі, у якіх знішчана ўсё чалавечае. Насампраўдзе, гэта немагчыма. У чалавеку чалавечае знішчыць немагчыма. Можна размаляваць паверхню, можна разыграць п'есу, можна сфальшаваць, але не знішчыць. Ты апісваеш гэтую вонкавасць, гэты абсурдны сцэнар, але далей не ідзеш. Пакідаеш сцежкі, але сам не ідзеш. І ад гэтага такі жах. З гэтай сцежкі адтуль точыцца сусветнае зло. Яна казала ўсё хутчэй ды тулілася да мяне. Ейныя вочы глядзелі з непадробным болем. Яна чакала адказу. Я паспрабаваў быць сур'ёзным. Ты гаворыш так, як быццам у свеце не засталося аніякіх межаў. Мы жывём у Менску, а мае героі жывуць толькі ў маім уяўленні, ды ў гэтым невялічкім томіку. Гэта ўсё гульня. Толькі гульня. Усё гэта так, казала яна. Але так было, пакуль гэты свет быў тваёй уласнасцю, тваім уяўленнем. Цяпер жа ён адасобіўся. Ён стаў незалежным. Цяпер ён мае ўладу над намі ўсімі. Спрачацца было не варта. Зранку я адвёз яе да знаёмага лекара. Лекар, чалавек сталага веку, адразу параіў невялічкі прыватны пансіянат каля Слуцка з добрай абслугай ды кваліфікаванай дапамогай. Праз тыдзень яна пераехала. У апошнюю ноч яна распавяла ўсё. Пасля прачытання кнігі, сказала яна, яе пераследавала адно і тое ж трызненне. Агромністы шэры будынак, нешта сярэдняе паміж антычным амфітэатрам і вайсковым умацаваннем. Людзі ўсярэдзіне ў мяшках-балахонах, шчыльна завязаных на горле, так, што наверсе застаюцца толькі галовы.
Людзі варушаць рукамі і нагамі, гэта бачна, але балахоны прыхоўваюць рухі, і ў выніку ўсё гэта выглядае як шэрыя хвалі на тле шэрага акіяна. Зазвычай усё патанае ў цьмянай невыразнасці, але часам праступаюць твары, вочы, поўныя пакуты, шчыльна сцятыя вусны. Канцоўка гэтага трызнення заўсёды адна. Пагойдванне ўсё ўзмацняецца, і ў пэўны момант людзі спрабуюць закрычаць, але толькі невыразнае сіпенне, і тады пачынае крычаць яна. Яна спадзявалася, што пасля нашай сустрэчы ўсё зменіцца, але наадварот, трызненне рабілася больш выразнае, твары ўсё больш пазнавальныя. Зранку мы развіталіся. Я меў пачуццё незразумелае прыкрасці, адчуваў, што яна нешта недагаворвае, магчыма, нешта істотнае. Яна мяне шкадавала. Наступны тыдзень я прасядзеў у кавярні, спрабуючы даць сабе рады. Афіцыянт падносіў усё новыя порцыі каньяку, але я быў безнадзейна цвярозы. Я падрабязна прыгадваў, як усё пачыналася, весела ды іранічна. Нішто не паказвала на гэткі прыкры канец. Кніга была задумана ў жанры камедыі пераапрананняў з элементамі антыутопіі. Мне было цікава ўяўляць, мадэляваць, прыдумваць, якім было б жыццё, калі б наша ўсходнееўрапейская Швайцарыя не ўтрымалася ў 1918 годзе. Калі б бальшавікі здолелі разагнаць першы кангрэс, а беларускія карпусы не паспелі прарвацца з румынскага фронту. Я смяяўся, апісваючы ва ўсіх дэталях сцэну расстрэлу Балаховіча, вядома, не міністра ў гэткім выпадку, і высылкі Ластоўскага. Спадзяюся, што ў прэзідэнта не было часу азнаёміцца са сваім лёсам. Але гэта задумвалася адно ў якасці дэкарацыі. У цэнтры была эпапея пабудовы Менскай оперы, страшнага, шэрага будынка, нечага сярэдняга паміж амфітэатрам і дотам. Я падрабязна апісваў падвоз цэглы і працоўны энтузіязм, ранішнія перагуканні брыгадаў і ўсенародны конкурс на стварэнне гімну Менскай оперы. Я зрабіў Лангабарда, гэтага безнадзейнага п'яніцу, апошняга рамантыка, аматара Гофмана і Йольдерліна, я зрабіў яго архітэктарам. У звышзадуме кнігі ўсё жыццё ад 18-го года мусіла быць афарбавана ў гэты сімвал. Усё жыццё Менская опера. Парад марыянетак. У нашу эпоху, у часы афіцыёзнага рамантызму, калі Вітаўт ды Сапега стаяць на кожным пляцы, а партрэт Барбары Радзівіл упрыгожвае ледзь не кожную парфумную крамку, мая трагікамедыя пераапрананняў засталася практычна незаўважнай. Я не пакрыўдзіўся. І тут, пасля адзінага прыемнага выніку, яе такі прыкры канец. Афіцыянт прынёс рахунак, я зразумеў, што баюся вяртацца дадому. Удзень працяглая размова з М. Толькі выйшла ягоная кніга «Цяжар свету». Ён доўга казаў пра сваё захапленне ўсходам, пра паралельныя рэчаіснасці, пра істотную няпэўнасць усяго. Ён казаў, што свет цісне на нас адно таму, што мы пагаджаемся лічыць яго адзіным ды непазбежным. У якасці прыкладу распавёў гісторыю пра Джуанчжоу, як славуты пустэльнік аднойчы заснуў ды прысніў сябе матылём, што вольна лётаў панад кветкамі, збіраў нектар і пачуваўся досыць няблага. Адчуванне было такое выразнае, што, прачнуўшыся, Джуанчжоу ніяк не мог уцяміць, ці ён Джуанчжоу, якому снілася, што ён быў матылём, ці ён матылёк, якому цяпер сніцца, што ён Джуанчжоу. М. казаў натхнёна ды пераканаўча. Я думаў пра свой раман ды крыва ўсміхаўся. Уначы праглядаў дослед пра паходжанне гільяціны. Высвятляецца, што французскі лекар Гільятэн вынайшаў спосаб гуманнага пакарання. Калі нож падае на шыю, усё адбываецца так хутка, што не мае сэнсу казаць пра пакуты. Як гэта характэрна для асвечанага розуму. Гісторыя — нашая гільяціна. З незразумелай тугой бадзяўся па вулках. Трывожнае прадчуванне. Здаецца, уся гэтая крохкая гульня ў культуру, што так нам падабаецца, хутка скончыцца. І скончыцца жахлівым, нікім не бачаным, дасюль крывавым хаосам.
Зайшоў у кавярню, сеў за той самы столік, за якім мы з ёй сядзелі, замовіў каньяку. Прыгадаў ейныя вочы. Нашае нядоўгае начное шчасце. Гэта было ў іншым жыцці. Афіцыянт сказаў, што Лангаборд ужо месяц як сюды не заходзіць. Паўсюль толькі размовы пра новы саюз з усходам, сацыяльны аптымізм, новыя тэхналагічныя перспектывы. Як мне гэта не цікава. Няма ніякіх задумаў, адно гэтае механічнае запаўненне дзённіка. Жыццё цячэ між пальцаў. Куды? Заходзіў Лангаборд, паголены, у прыгожым гарнітуры, пры гальштуку. Паведаміў, што парваў з мінулым жыццём, з п'яной безадказнасцю ды вашапрудным рамантызмам. Хоча стаць прафесійным архітэктарам. На вулках незразумелы шум. Страшна падумаць. Вось ужо паўгода, як я туды не выходжу. Так, жыццё паўсюль. Мне здаецца, што я ўжо не адрозніваю, калі сплю, калі абуджаюся. Гэты пераход ад аднаго да другога такі крохкі, такі незаўважны, калі жыццё сон, дык і сон жыццё. Прынеслі балахон, шэры, з адтулінай на галаве, але без рук. Прыспешваюць. Кажуць, усе чакаюць. Пытаюся каго. Маўчаць. Кажуць хутчэй. Мушу, апошняе ёсць толькі тое, што... Менск, 1934 год.